На мінулым тыдні ў рамках семінара абмяняліся вопытам работы кіраўнікі сельскагаспадарчых арганізацый і сялянскіх фермерскіх гаспадарак Чэрыкаўскага і Шклоўскага раёнаў. У семінары прынялі ўдзел памочнік прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, галоўны інспектар па Магілёўскай вобласці Геннадзь Лаўранкоў, старшыня Шклоўскага райвыканкама Васіль Віцюноў і старшыня Чэрыкаўскага райвыканкама Міхаіл Касмачоў. Падрабязнасці глядзіце далей. Кіраўнікі сельгасарганізацыі і сялянскіх фермерскіх гаспадарак, заатэхнікі і ветурачыс Чэрыкаўскага раёна наведалі шэраг сельгасаб'ектаў Шклоўшчыны. У ходзе семінара госці азнаёміліся з тэхналогіяй вырошчвання мясной жывёлы ў летні перыяд, вытворчасці малака, вырошчвання маладняку, цвёрдых гатункаў пшаніцы і бабовых культур, а таксама вытворчасці сельскагаспадарчай прадукцыі. Перед своими кадрами я поставил задачу, чтобы выйти на среднеобластные показатели по производству молока и по реализации и по выращиванию крупнорогатого скота. Поэтому мы посетили месяца 2 назад Рассвет имени Орловского, посмотрели там технологию выращивания и производства молока. Ну и был выбран Шклоўский район. Я с помощником президента Геннадием Михайловичем на эту тему договорились заранее. Вчера определились, в какие хозяйства, бросили программу. Ну и сегодня вот приехали к вам посмотреть, как это налажена работа у вас. Ну скажите, первые впечатления. Вот вы сейчас посетили молочно-товарный комплекс говяды. Что можете сказать? Во-первых, отработана технология от момента получения приплода, выращивания телят до 90 дней. Ну и дальше по цепочке весь цикл отработан. Поэтому, конечно, интересно. И я думаю, мои задают вопросы. Они как бы не первый раз, и вроде бы специалисты, но тем не менее всегда оно вот новое, но не то, что новое, а забытое старое. Вот технологию надо всегда подтачивать и посмотреть, как это делается в других районах, в других хозяйствах. Асабліва ўдзельнікаў семінара ўразілі 2 прафілакторыя для ўтрымання цялят малочна-таварнага комплексу гавяды. На Чэрыкаўшчыне такія ёсць, толькі маюць невялікае адрозненне. Яны недарагія, іх можна зрабіць сваімі сіламі. Таму кіраўніцтвам раёна было прынята рашэнне аб стварэнні такіх жа ў сельгасарганізацыях Чэрыкаўскага раёна.